Зусім недобры дзень, а чаму? Таму што здарылася непрыемнасць. Наехаў я лязом на нейкую жалезную трубу металічную і бачыце, вось ён трэснуў блок. І масла як палілося ручом з яе. Зараз паспрабуем завесці, хужэй горш ужо не будзе. Можа завядзецца ўсё ж такі. Зараз завозім, паспрабуем. Не, нешта шморгае, але ўжо ўсё. Магчыма, капут рухавіку. Вось гэта схованая труба у траве. Яно калесом наехала, а потым лязом як дала тут. Дых, і ад гэтай інерцыі до ўсяго зламала там. І шэсцер не магло парэзаць распредвалу. А тут толькі плямы масла рухавіка. Вось такая непрыемнасць. Перагарну касілку, вось добра бачна гэты вось удар, як он скасіў, і вось гэта трэшчына. О, яна пайшла, ўсё гарачае. Чамусьці не спрацавала ахоўная там шпонка з алюмінія. Ну, мы ее рабілі самаробную з дроту, хутчэй за ўсё она не падыходзіць. Хацелі сэканоміць, каб хутчэй працаваць, а вось што выйшла. Новы адаптер, адхадзіў крышку, і вось толькі надпіс засталася цэлая і код. Скінулі накрыўку, добра бачна дзве такія вялізныя трэшчыны. Але гэта не ўсё. Ёсць яшчэ ў нас распредвал, на якім выламана два зубы. Дзе гэта я іх бачу? Гэтыя два зубы. Вось яны. Вось гэтыя два зубы пайшлі ў космас. Гэта вытворчасць 2011 года. Вельмі шкада, але добра, што ў нас ёсць запасная вось такая. І ў нас ёсць запасны нават распредвал. Але ён ужо, уяўляйце сабе, 90-го года, 5-го месяцу вытворчасці. Вось сабралі і з таго, што было. Здавалася, мы перамаглі гэту праблему, але насамрэч, калі паглядзець, каленвал, бачыце, які бляха-муха. Ай-яй-яй, не ўратаваў я гэты рухавік, ушатаў цалкам. Добра, што ёсць які-ніякі адонар. І вось я разабраў гэты рухавік, які пацярпеў ад маіх няўдалых дзеянняў. І вось у мяне ёсць каленвал. Ну, правда, выхадны дыяметр адрозніваецца ад гэтага, але ён роўны. А гэты, калі паглядзець, нават калі ўручную пакруціць, то бачна, як ён б'е. Рухавік усталявалі, ўсё працуе. Працуе добра, косіць. Адзінае, што той новы каленвал, ён у нас меншага дыяметру, і таму тут трэба быў іншы адаптер. Вось стары, які зламаўся. Вось ён так выглядае. Тут уже дзве такія адтуліны. Туды ўваходзяць спецыяльныя выступы. І вось ён такі, гэты адаптер. Ну і нож адмысловы новы у нас такі ёсць. І косіць вельмі добра. Зараз будзе добрая лужайка. Всім всяго найлепшага.